Вітаю вас, паважаныя падпісчыкі. Калі вы ўжо паглядзелі мой лялечны спектакль «Чаму людзі становяцца звярамі», я думаю, вы атрымалі асалоду не толькі ад зместу спектакля, але і ад лялек, а самае галоўнае ад багацця мовы маіх акцёраў-вучняў. Беларуская мова не толькі багатая, а мілагучная. Па мілагучнасці, дарэчы, яна займае 3е месца ў свеце. Так, здзіўлены, 3е, пасля італьянскай і французскай. І я думаю, все згодзяцца словамі Пімена Панченка. Ільняная і жытнёвая, сялянская, баравая ў казачнай красе, старажытнейшая, самая славянская, чыстая, як травы ў расе, вобразная, вольная, пявучая мова беларуская моя. Поэтому любіць і шанаваць сваю мову павінен кожны чалавек. Ну, чаму толькі чалавек? Давайте вас пазнаёмлю са сваім сабакам, лабрадорам Чарлі. І ў яго спытаю, а ці любіць ён беларускую мову? Чарлі, ты любіш беларускую мову? Скажы, любіш? Чарлі, скажи, любіш беларускую мову? Малайчына, Чарлі, дай лапу, Чарлі. Той маладзец. А моцна любіш беларускую мову? Усім трэба яе любіць. Скажы, Чарлі, усім? Малайчына, дай лапу, дай. Вось бачыце, паважаныя мае падпісчыкі, родную мову любяць не толькі людзі, але і сабакі. А калі сур'ёзна, то памятайце словы беларускага класіка Францішка Багушевіча. Не пакідайце мовы свае, любіце мову сваю, пакуль не ўмёрлі.